Ад Вільні да сучаснай беларускай сталіцы навучэнцам трэба даставіць зборнік паэзіі Максіма Богдановича «Вянок» як мага хутчэй. Падчас падарожжаў удзельнікі чытаюць вершы і адгадваюць загадкі, што толькі надае ім моцы і дазваляе рухацца па зачараваным маршруце як мага хутчэй. Арганізатары падрыхтавалі праект, каб пазнаёміць зусім маленькіх наведвальнікаў музея з творчасцю класіка. Тут высвятляецца веданне дзяцей у тым ліку мовы беларускай, конечно, не ведаюць, яны паглыбляюць свае веды. Ну і, конечно, яны добра замацоўваюць. Напрыклад, мала хто ведае з вучняў 3-4 класа, хто такі кажан, летучая мыш па-руску. Напрыканцы гульні, звычайна, усе ўжо дакладна на раз, два, тры адказваюць, хто такая летучая мыш па-беларуску. Спіс заданняў і квестаў падыходзіць і для дзяцей, і для дарослых. Праект «Кніганоша» ужо стаў традыцыйным. Русалка, лясун, балотнік, падвей і змяіны цар – гэтыя персанажы, якія як дапамагалі удзельнікам, так і наўмысна блыталі, да мэты дайшлі мацнейшыя. Нам некоторые русалки бывали, помогали, бывали, нас отталкивали. Но больше всего мне понравилось то, что здесь, в этой игре, было что-то типа ветра. И он нас мог отогнать очень далеко. Но мы смогли справиться. Хоть мы и проигравшие в этой игре, но сдаваться никогда нельзя, потому что надо уметь и проигрывать. У філіяле Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры працягваюць рыхтавацца да 130-годдзя Максіма, а праект «Кніганоша» будзе мець працяг.